Ну што? Яшчэ спроба. Якая верагоднасць, што ўсё ў парадку? Як думаеце? Так. Гульня. Ёсць, падаецца, з'явілася. Так, нарэшце. Ну, прыгажосць. Ну, кайфы, кайфы. Я спадзяюся, і відэа яшчэ нармальна паказваецца, так? Стата відэа? Нармальная стата відэа ідзе. Ну, я знайшоў. Толькі хутчэй за ўсё гэта будзе з'ядаць у мяне гэты самы, трошкі больш трафіка. Але павінна быць у парадку ўсё. Спадзяюся, абвалаў там... Зараз ужо наступная праблема, якую я магу сустрэць, гэта знікшыя фреймы. Вітаю ўсіх для тых, хто не разумее, што гэта за халера. Зараз было перазапускаў 5 на, мне падаецца, 10 стрыма. Зараз нарэшце налады ў парадку. Павіншуйце мяне, прылады на месцы. Так, я, збіраўся сабе гэтыя самыя узяць батарэйкі. Налада на месцы, ўсё ў парадку. Нашаманіў. Я майстар шаман, кароль шаманаў. Вось, і зараз у нас усё працуе. Так, у нас батарэйкі, гэта маленькія батарэйкі, так? Это ўсё маленькія батарэйкі. Блін. Мне яны не тое, каб патрэбны тады. Ладно, давайте возьмем пару. Ты у нас тут таксама маленькая батарэйка. Калатушку я магу забраць. Вось гэта я таксама забяру. Кладу сюды, што складваецца. Вось гэта можна забіраць. Што мы робім? Мы зараз збіраем наш гэты наш сэндбайк, пясчаны матацыкл, на паездку надалёка на захад. Паездка на захад дзеля забойства лідара культыстаў. Лідаркі культыстаў нават. Вось. Яно як пойдзе, у нас можа ні халера не атрымацца. Вось, павінна быць усё ў парадку. Мы павінны спакойненька дабрацца да захада, спакойненька яе прыбіць і, можа быць, знайсці той самы рэсурс, які нам патрэбны для арнітоптараў. Вось. З тэхнічнай часткай я нарэшце скончыў, таму магу спакойна далей калупацца. Так, у мяне на базе невялічкія абнаўленні ёсць, але яны не вельмі значныя. Ёсць ось такая вось халера, якая можа мне значна хутчэй больш эфектыўна рабіць рэсурсы, руду перапалаўляць. Плюс яшчэ ёсць алюмініевая руда. Яна якраз таки мне патрэбна будзе ў даволі вялікай колькасці для арнітоптара. Магчыма, варта будзе зрабіць увогуле багі пясчаныя, на якім можна будзе здабываць, можа быць, больш эфектыўна. Я не ўпэўнены, як гэта працуе ў гульне. Можа быць, і няма ніякага сэнсу. Што-небудзь адкласці. Што-небудзь у ідэале забыць увогуле тут на базе, не цягнуць з сабою. Так, вось гэта можна пакінуць, яно не такое ўж патрэбнае. На лячэнні хіл-кіты вось гэтыя. Можна, дарэчы, іх возьмем вось так, а гэтыя 17 пераробім. Яны ўжо не патрэбны ў такой колькасці. Толькі калі ў мяне ўсё дрэнна будзе, я буду імі карыстацца. Дарэчы, я іх і не магу. Добра. Хацелася б перапрацаваць іх, а навошта яны мне? Вось жа халера. Так, яшчэ раз пераправерыў, што ўсё нармальна. Ідзе. Мне падаецца, стрым нармальна ідзе. Ну, мне падаецца, вау, мне падаецца, якасць рэальна падвысілася. Там проста у гэта... Падаецца, аргана ўсё выправіў, ўсё працуе, і стала лепей. Ось, пашырэнне спачатку не хацела з'яўляцца, потым выправілася тым, што я дадаў, я зараз на Twitch стрымлю адначасова ва ўсе якасці, якія толькі ёсць, я сам стрымлю. Twitch нічога не апрацоўвае перад гэтым, то бок гэта вось, мой камп'ютар гэтым займаецца. Спадзяюся, гэта яго не вельмі напружвае. Дарэчы, неблагая ідэя праверыць, як увогуле камп'ютар, ты як жывы? Перформанс як твой? Памяць занятая, але гэта, я так разумею, яна поўнасцю занятая. CPU таксама занятая, графіка таксама, але гэта дзюна ўсё з'ядае, так? І Google Chrome. Google Chrome, калі ласка, памры. Вось. Мне падаецца нармальна. OBS не той, каб шмат жре, усё ў парадку. Ну, цудоўна. Наваргат Adventures адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі, Хэтампер. Так, план адправіцца на захад.
Канчатковая мэта вось сюды. Але мы заедем зараз. Альбо... Не, можем уже напрямую проехать. Я думал заехать у город и оплатить податки за свой фейв. Але я думаю, и так нормально будет. Правильно? Я ж не столько потребно. Так, и я яшчэ складу сюды мапу гэтую. Чудова. Что-нибудь яшчэ непотребное мне есть? Не, нормально. Это чарваки? Кто чарваки? Где чарваки? Перед тым як з'едем з базы, давайте яшчэ воды поп'ем. Апошняя штука, якую буду рабіць. І зброю ўсё на месцы, ўсё выглядае ў парадку. У прынцыпе, так, я думаю, мы працягнем нормально. Поедем адразу напрямую на квест, на забойство культысткі. Ну давай, адчыняйся, пусти мяне. Што, карацей, сёння натыркаў? Сёння тыркаў гэта самае Unreal Tournament сервер. Падаецца, што будуць праблемы. Ну, з... Што гэта, чаго это бот два разы? Што у меня сёння ламаецца? Што, у меня бот два раза запушчаны? Ён же не можа два раза запусціцца. Это у мяне падаецца, альбо у чаце рэальна два паведамлення аднолькавых? Подозрона. Ладно. Заглядзеўся на чатку. Чарвякі з'елі памяць. Вось яна і куды падзелася. Ну вось, план такі. З Unreal Tournament праблемы будуць, але пытанне якога памеру. Я спрабую запусціць свой сервер, на якім любы жадаючыя, хто будзе далучацца ў нас на стрым, яны змогуць сюды зайсці. Але праблема ў тым, што забыў выключыць бота. Не, дык бот як бы павінен працаваць. Я не разумею, чаму я два разы запусціў. Гэта нейкая памылка бота ўжо. Ён як бы не можа два разы запусціць. Ну, там абмежаванне стаіць. І пытанне, чаму адно і тое ж. Ну, Twitch, альбо Twitch мяне сёння вар'яцее мяне. Альбо яшчэ ў чым праблема. Ну ось. І план мой наступны, карацей. З Unreal Tournament'ам праблема, якая ёсць, гэта тое, што сервер не можа, скажем так, выйсці ў інтэрнэт, калі коротка. Мой сервер просто ніхто не бачыць. Налады я інтэрнэт свой сядзеў калупаў. Пакуль размаўляю з тымі, хто з кам'юніці, якое робіць якраз такі гэта, ну, кам'юніці сервера. Размаўляў з імі, пакуль мне падаецца, яны мне нічым не дапамогуць. Праблема мая выключна ад інтэрнэт-правайдера і нічога я з гэтым, падаецца, не зраблю. Калі змагу зрабіць, я, можа быць, увогуле паспытаю кагосьці, хто будзе яшчэ удзельнічаць у стрыме, можа быць, хтосьці мне дапаможа і падтрымае сервер за мяне. Бот запусціў один раз, але бота два. Дык вось там праблема ў тым, што бота один. Ух. Мы меншая рэч, самае найгоршае, што можа з намі здарыцца, гэта памерці ад чарвя, а яшчэ можна вельмі непрыемна захраснуць, і калі зламаецца сэндбайк, у мяне запасных дэталяў на яго няма. Калі ён зламаецца, то я не змагу яго адрамантаваць. Ну, у мяне ёсць ремонтны набор, але я не жадаю, каб нешта адвалілася ў яго. Інтэрнэт-карткі. Ну вось. Ну, нормально, нормально. Картках полезем у інтэрнэт, у мяне мадем мой. Дарэчы, Unreal Tournament так, блин, кайфовыя месцамі. Я нават яшчэ його, ну, я запусціў там трохі побегаў з ботамі. Хутчэй налады. Інтэрнэт-налады там выглядаюць прыкладна наступным чынам. По типу, я напытаю, якое у вас сполучэнне? LAN? У вас подключэнне мадем? У вас DSL подключэнне? Ну, вось такія по типу рэчы, вы в наладах можете поколупацца. І ў выніку трохі вярнуўся мой 2000-ны. Я падаецца, якась падвысілася цудоўна, калі так, і я вельмі шчаслівы. Спадзяюся, што гэтага наступстваў ніякіх не будзе, по типу у мяне там стрым пачне адвалівацца бессэнсоўна. Так, там гэты карабель, калі ласка, не свяці на мяне. Ён ляціць у... Мяне няма, ты мяне не заўважыў. Так, ён паляцеў далей.
Это сардуукарский корабель, мне яго только не хапало. Едем на заход и разведываем территорию. Блин, я ну все еще тут летаю. Туда воно. Тут базы челов, якія значна круцей за мяне. Вось там, не, там на версіях гэта ўжо база не гульцоў, гэта база NPC, а вось там база гульцоў на версіі, напрыклад, на скале. Так, добра, давайте едем отсюда. Будем ехаць уздоўж гэтых камянёў і выйдзем куды патрэбна ў выніку. Давайте, можа... Не, ресурсы на обратной дороге будем забирать. Калі ў гэтым будзе неабходнасць, будем забирать на обратной... Ну, навокал раскидана даволі шмат. Яны не той, каб мне супер патрэбныя, але калі я збіраюся рабіць арнітоптер, то гэта можа быць важна. Так. Добра. Што у нас тут? Гэта локацыя. Нам бы разведку правесці гэтай локацыі. Я тут сюды ўпершыню заязджаю. Разведку можна правесці... О, блин, я, можа, продзяўбаўся. У мяне ёсць... Так, давайте-ка поглядим. Чекайте-ка. Я, может, зараз моцно продзяўбаўся. Не, нормально, один заряд ёсць. Цудоўна. У мяне ёсць дрон на разведке. Один як раз таки заряд і застаўся, і мне гэтага хопіць для маёй мэты. Мне патрэбна забрацца на высокую кропку куды-небудзь і з яе стрэльнуць гэтым дроном. Пясчаныя грыбочки? Не, пясчаныя огурки. Так, вось гэтыя штуки мы ў любом выпадку збіраем з сабою. Это да... Гэтага ў мяне ресурсаў увогуле амаль няма. Я толькі пачаў недавно яго збіраць. Добра, падыдзем. Тут яшчэ каменчык застаўся. Дарэчы, у меня там ежы спайсавай трэба паесці. У мяне недастатковая інтаксікацыя спайсавай. Так, а як? Я думаю, што вось патрэбна паспрабаваць. Давайте я спрабую просто з зямлі запусціць гэты сканер. Хутчэй за ўсё не халеры. 58 метраў патрэбна як мінімум забрацца. Я думаю, вось тыя камяні прыкладна 58 метраў і будуць. Справа гэтыя камяні не падыдуць, таму што гэта ўжо як іншая лакацыя лічыцца. Таму на іх мы не будзем залазіць. Так, вось тут дзесьці припаркуемся і я полезу наверх. Можна дзесьці схаваць яго? Вось тут заезд нормальны, там схаваем яго. Я буду хаваць, спрабаваць свой мотоцикл, каб... Калі так раптоўна апынецца, што тут будзе навальніца ісці, гэта пясчаная. Каб я не продзяўбаўся. Так. Добра. Зараз пачакаю кулдауну. Пусти мяне наверх. Не падаецца... Чат, для тых, каго было прынцыпова, хто заўважаў, якасць відэа палепшылася ці не? Мне цікава. Я... Не просто ж так я, блин, перезапускаў стрым гэта 10 разоў. Я спадзяюся, што яно... гэта... стала лепей. Так, вось... Ну, кропка такая сабе, не вельмі высокая. Можа быць, хопіць. Вітаю, Вячеславович. 1 метр не хапае. Вышэй на 1 метр. Мне не хапае 1 метра. Я могу ускоки кинуть, не? Не могу. Холера. 1 метр для запуска дрона. Вось на той камень поднимемся и там запустим. Оу, выбух спайса. Літаральна каля мяне. Пайшоў. Можа сабраць? Пакуль яшчэ свежы. Давайте, блин. Давайте с разведку спачатку. Разведка прыярытэтней. Спайс можа пачакаць.
Трэба ў цені перачакаць, а там на сон нейкі перагрэўся. Што мне па вадзе ўвогуле? Вады хапае. За ваду можна не бянтэжыцца. Ну, яна ўсё гэта... Не вырас. Я галоўнае паспрабаваў падскокнуць, яны такія, не-не-не, это не лічыцца, чел. Оп. Ёсць. База, а гэта закінутая база, так? Не, пачакайка, не закінутая база. Гандлёвы пост скрыжавання. Так. Добра, адсюль павінны сканер працаваць. Паляцеў. Паляцеў. Пачаў сканировать тэрыторыю. Мне, на жаль, гэта апошні сканер. Ён яшчэ 20 секунд будзе. Мне падаецца, лагае гульня. 20 секунд, 21 показываю увесь час. Так, гульня залагала. Ну, гэта ёсць такая праблема. Калі вы вырашылі набываць дзюну, я вас папярэджваю. О, залічылася. Што час часу яна лагае, ну, сервера лагаюць. Яны наладжваюць гэта, паляпшаюць, але час ад часу бывае вельмі непрыемна. Ну, вельмі душна. Гэта мне раскрыла тэрыторыю. А, яна не такая вялікая тут лічыцца. Блін, гэта толькі частка тэрыторыя. Гэта таксама асабістая тэрыторыя, тут на поўнач таксама асабістая тэрыторыя. А дорага мне гэтыя дроны рабіць? Правда, я магу іх проста на хаду рабіць? Не, на хаду іх нельга рабіць. Мы, можа быць, тут простенькую базу аванпоста зладзім? Як вы думаеце? Я думаю, гэта добрая ідэя. Літаральна можа быць на гэтым камяні. О, слухайце, можа тут літаральна тут бахнуць яго. Тут амаль ніякіх гульцоў няма. Я вырашыў. Я бахну тут невялічкую базу. Дзе-небудзь паблізу каля ресурсаў. Мне, па ідэі, мне проста камень патрэбны для маіх мэтаў. Сканер ресурсаў. Зладзім простенькую базу, на якой мы зможам зрабіць сабе яшчэ дронаў. І калі што, гэта будзе наш апорны пункт. Яшчэ. Бо ў мяне была думка зрабіць нейкую базу глыбей на поўнач. Можа быць, дрэнная ідэя тут і рабіць. У ідэале рабіць там вось наверсе, як людзі робяць. Бачыце, якія там будынкі крутыя? Вось там яшчэ... Бінокль паглядзім нават. Вось там будыначак, гэта чалавекі. Гэта чалавекі. Гэта чалавекі. 100%. Вось. Гэта пасадкі для ангары для арнітоптараў. Ладно, не, можа быць, не варта. Я, калі пабудуюся... Калі нармальна ўжо будавацца, то нармальна будавацца. Але ж мне нішто не забараняе пабудаваць літаральна вось простенькую фабрыкатары нейкія, так? Базавыя. Просто метал мне патрэбныя. Камяні ёсць. Блин. Пакуль я буду думаць, прасцей ўжо пабудаваць. Базавыя зараз пазбіраем. Мне патрэбны базавы метал просто, простенькі. Звычайны метальчык. Просто побач. Там звычайна гэта такія просто жалезныя хреновіны на зямлі. Прасцей іх збіраць на тэрыторыі нейкіх ворагаў. Ну, напрыклад, там бандыты немясцовыя, скавенджеры. Тут, дарэчы, я нічога такога не бачу. Ну, можа быць і дрэнная ідэя для базы. Тут і ресурсаў не тое, каб шмат будзе. Ну так, нічога не адзначаецца ўвогуле, ніякіх ресурсаў няма. Вось там камянюкі толькі некаторыя. Ну ладно, можа і не, можа і пайду я просто па сваіх справах. А, вось, дарэчы, паскардзіўся. Скардзіцца трэба часцей. Пачынаю скардзіцца, рэчы пачынаюць з'яўляцца. Добра. Ёсць, адразу. Даволі шмат. Мне, можа, гэтага хопіць для маіх мэтаў. Патрэбна размясціць кансоль, хаця бы базавую. Вось такую, вельмі простенькую. Так, добра.
Далей. Блін, не то я натискаю все. Потрібний генератор. Ага, потрібна база, ну базу під його підкласти. Так, мені подається ще один гэты вибух. Так, де воно було? Я литерально для того, как просто поставить тут генератор. Так. Генератор есть. Зараз фабрикатор. Фабрикатор яшчэ металла не хапаем. А тут есть? У меня палевных ячеек яшчэ нема. Вы же холера. Вітаю, Пурбай. Ну-ка, ласка. Мне не той, каб шмат. Я мікробазу жадаю зрабіць. Просто зрабіць для сябе 2 дрона. До речі, я зараз жадаю дронаў рабіць, так? А што калі я, нават калі іх магу зрабіць, яны не халеры... Ага, апрацоўка руды спатрэбіцца рабіць яшчэ апрацоўку руды для гэтага. Можа, авантюра таго не варта. Я буду кулпацца тут даўжэй, чым яно таго варта. Просто прыеду пазней і ўжо прывезу з сабой дронаў. Не, я просто дронаў зраблю потым. Не буду гэтай хернёй займацца. Так. Разбираем микробазу нашу. Добро. Это все можно загрузить по смете у наш байнг. И едем далее на миссию. Что нахрен это? Не страдаем. Тут довольно горача яшчэ. Мне вода сыходзіць вельмі хутка. Так, вось гэта пойдзе. Ну, так, вось гэта закидываем. Ну и все, нормально. То есть это можно яшчэ. Не вельмі карысная рэч. Ну раз такая справа, давайте я уже железо с собой заберу. Тут валяется литеральным под байком. Так, у іх база. Только не кажите мне, что тая здоровенная стяна, это их база. Ну, холера, ну так, это их база. Шмурить. Я сподіваюся, на меня не кидают. Треба будзе схаваць свой... там справа, мне падаецца... Давайте не праз галоўны ўваход. Я не ведаю, что там за сцяна. Давайте пошукаем. О, до речі, палівные ячейки. Ну ладно, холера з імі. Базу я все равно не буду будовать. Скажите мне, Клелонска, что... О, тут лагерь бандитов. Так. Лагерь когось тут докладно. Як мінімум я покинул тут свой байк. Неужели нікого нема? Не, гэта нават... Не, лагер. Это лагер. Оп, я чую. Я что, выбухать? Мина. О, я мне падаецца падабраў толькі што тое, што мне для арнітоптера і патрэбна. Вось гэтыя штукі, карбідавыя кавалкі, яны мне і патрэбны для арнітоптера. Шмат алюмінія і вось гэтай халеры. І ўсё у нас будзе цудоўна. Што гэта ўвогуле? Нормально тут обосновались гэтыя культысты. Гэта невялічкі горад, прям колонія такая. І ўсё ў малюнках культыстаў. Гэта культысты по сусвету атрымліваецца, як прыкладна адбылося. Яны занялі нішу. Скажем так, былі племяны, якія пакланяліся чарвям. І калі іх не стала, то іх месца занялі іншыя культ, які пакланяецца чарвям, але яны не фрэмены. То бок яны імітуюць імітатары фрэмінаў. Культ of the Lamp. Ну, амаль, там толькі чарвівы такі культ. Місатаріл. Оу, пачакайце, гэта чэрвь? Гэта мёртвы чэрвь. У сярэдзіне паселішча гэтага. Охренеть. Что яны тут? Там, мне падаецца, яго ўнутр можна будзе зайсці. Так, ладно. Наша місія зараз у іншым увогуле. Наша місія
якраз такі каб культыстаў гэтых камандзіраў культыстаў забіць. Таму сканцэнтруемся на гэтым. Чэрвь гэта добра, але зусім не абавязкова. Оу, а чаму ён статыкай? Чэрві ўвогуле даволі статычныя. Ну, па тыпу, як яны, калі рухаюцца з пяском, яны выклікаюць даволі шмат статкі. Гэта ён адзін. А чаму ён весь электрычнасцю такі пакрыты? Што за халера у вас тут адбываецца, а? Вось, яны калі падарожнічаюць, гэта вельмі сухія істоты, і яны падарожнічаюць, яны не зусім, ну, блин, яны не зусім звычайныя для нашага разумення. Яны... Оу. Чырвоная гэтая самая прапаганда нейкая там. Бачыце? Ну, не, у чэрвя залезці нельга, але ўнутры яго ёсць. І, караце, калі яны рухаюцца скрозь пустыню, яны набіраюць вялікі статычны заряд. Калі яны выбіраюцца на паверхню, могуць біць маланкі нават. Такая вот штука. Так, а што мы... яны вось там знаходзяцца далей. Добра. Вось там яны ходзяць яшчэ. Не жадаю прывабліваць іх увагу. Просто пераберемся на іншую бок гэтага гарадка. І ідзем за генераламі, гэтымі камандзірамі. Так, мне патрэбна яшчэ перазарадка. Раз уж такая справа, давайте трохі спайса. Трэба аб'ядацца спайсам. Калі будзе сур'ёзная бойка, ён можа нам дапамагчы. Нікога не бачна, не? Падаецца, нікога не бачна. Я чую, нехто страляе, хутчэй за ўсё, чалавек на гэтай жа тэрыторыі. Вітаю, суполцы. Так, я чую прапаганду. Добра. Так, унізе, так? Не чакалі? Ау, ау. Блин, не халірую яго здароўя. Я амаль помер. Абрана цела. Мне падаецца так, ён свайго аккаунт стварыў толькі зараз. Это можа за ўсё выдае вось гэтая штука, што... Ой, блин, пачакайце, я труп забраў. Кладзі труп назад. Кинь труп. Нам не патрэбна. Подозроны чел. Подозроны чел у чаце. Не давяраю. Шмат подозроных людзей сёння ў чаце. Так, з гэтым разабраліся. Проверяем тут. Блин, почекайте, тут темно. Давайте лямпочку включу. Угу. Ни холера тут нема. Так. Тут поблизу вось есть яшчэ один. Только он наверсе. Яшчэ один командир. Яшчэ вышэй. Давайте. Перабінтуемся. Ёсть. Забраліся.
Так. Ён дзесьці ў гэтым лагеры, так? Ну, добра. Мог бы сказаць, што фанацея дзюна, а так гэтае паведамленне можна ў любы чат кідаць. Так? Так, так, так. Ну, і ёсць мільён спосабаў, як больш па-чалавечаму пачынаць размову. А ё-моё. Гэта культысты плотныя, кабзда, я сунуўся, можна на іх тэрыторыю ранават. Сэнсе ты лечышся? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ау, ау, ау. Блин, атрута. Так, з гэтым разабраліся. А, гэта быў і лідар, таму ён такі плотны. Нормально. Давайте-ка заберем яго воду. Мне падаецца, гэта ўсё. Так. Падаецца, што так. Нам патрэбна як мага больш сабраць рэсурсаў тут, таму што якраз такі тут і ёсць тое, што мне патрэбна. І мне патрэбна гэта як па тыпу мат такого. Вітаю у суполцы. Барк Догін. Так, это ранейшая пляцоўка для арнітоптера, толькі тут арнітоптера. Няма, там хтосьці ёсць. Выбух. Блізка. І зноў спайс. Ну, адносна недалёка. Прыхожусь такая. Зараз той чел мяне забіваць прыйдзе, не? Так, яны прыйшлі мяне забіваць. Балюча. Вельмі балюча. Ну-ка. Шо там яшчэ засталіся? Я чуў, што нехта стрэльнуў. Ну, вось гэта быў гук. Дзе адкуль? Ладно. Пойдем зараз, у нас засталося 2 прыкладна. Так, у нас дакладна 2 абраных. Агня і дыхання. Я не ведаю, чаму. Што за назвы такія? І яны ўжо даволі далёка, паўкіламетра адсюль. Оу! Дзе дам? Старлок, блин. Настраляўся. Мне бы ўвогуле гэтую самую броню змяніць. Але зноў жа, для гэтага, па-мойму, патрэбна... Што мне там патрэбна для яе? Вось она новая. І для яе патрэбна вада, алюміній... Ну, ў прынцыпе, трубкі, якія я з іх збіраю, патрэбныя для кондэнс-касцюма, і алюміній мне патрэбна. Даволі шмат алюмінія, дарэчы. Ну, ладно. Так, мне зноў і туды ўжо глыбей. Квест даволі доўгі, нам патрэбна забіць 4 лідараў. Мы за гэта атрымліваем з іх коды, якімі яны валодаюць ад пенташчытоў. Потым апошні пенташчыт мы будзем здымаць прыладай, але яна будзе здымаць шчыт дзесьці, ну, па тыпу некалькі хвілін. І толькі тады мы зможам пранікнуць у пакоі лідара гэтых культыстаў, лідаркі. Па тыпу як прарока. Яны вельмі імітуюць структуру фрэменаў. Галоўна толькі з сабой усякага смецця не набрацца,
Потому что нам место спотребится еще. На Broken Sword 1 отправляется. 900, дякую, великий. Один выше еще за меня. Один ниже 300 метров. Давайте до больше высокого отправимся. Так, давайте не будем спускаться в самый низ. Попробуем вот тут пролезть. Вот тут. Яшчэ больше спайса. Мы амаль дастаткова набраліся яго. Я гэта пакіну на выпадак, калі стане напружана. Як справы? Неблага, неблага. Ідуць па крыху. Так. Ворагаў бачна? Я бачу там кагосьці, так? Зараз, пачакайце. Попробуем. Вы чуете Фрея? Это Фрея. Может быть, вы ее чуете, может не. Я не ведаю. О, блин, тихо, тише, тише, каптюрую микрофон. Я сподіваюся, там. Трошки разорвало мембранку. Ну ладно. Каптюр, який у мікрофончик запустила. Там у мікрофону ёсць унутраная яшчэ мембранка, знешняя і унутраная. Ну, спадзяюся, нічого дрэннага. Яна з вельмі тонкага металу яшчэ гэтая мембрана, і ёсць верагоднасць, што, ну, я не думаю, што гэта ўплывае на неяк. Але я думаю, што яна працуе хутчэй як клетка Фарадея, каб статыка не набіралася. Спадзяюся, гэта не пашкодзіць. Парбай, ну там поосторожнее, так? Я, конечно, ведаю тебе и до конца поведомления, звичайно, читаю, але мог бы и не дочитать. Мог бы никнейм не запомнить, например. Так, есть. Вот там. Давайте ему. Давайте, блин, ты помирай ты. Есть. Будовника. А гэта мы близко каля чарвя, так? Ужо. Оу, чел з огнеметом. Отчепися. Отчепися. З огнеметом ён. А, ну гэта была абрана огня, логично. Окей. У нас не осталось месца для того, каб воду з іх збіраць. Ну, як цудоўна. Шериф, чаму такі наэлектрызаваны? Ён жа мёртвы, чаму ён павінен быць пад электрычнасцю? Так, застаўся апошні, і ён унізе 182 метра. І тут уже хутчэй за ўсё прыйдзецца скакаць уніз, альбо? А давайте поднимемся наверх, перед тем, як скокнуть униз. Может быть, там нечто важное будет. Наверсе. Вельмі удзячныя на накуку. Это вельмі круто. Як тое, што я бачыў, цудоўна атрымліваецца. Адзіная практыка ў любой мове гэта часта карыстаць. Ну, па тыпу слухаць,
У ідэале, ну, як бы, калі не ведаеш нейкага слова, у ідэале, канешне, адразу пайсці яго, паглядзець яго значэнне, вось такое, па тыпу, ствараць сабе нейкі слоўнічак такога. Вось, і ўвогуле, ну, па тыпу, як мага больш узаемадзейнічаць з гэтай мовай. Тады яна хутчэй вучыцца. Так, давайте-ка мы пойдем униз. Не, пачакайце-ка. Ён 131 вось тут, унутры будынка. Я так разумею, уваход будзе дзесьці знізу. Ну, занадта высока неяк, так? Я спадзяюся, зараз не прадзяўбаўся, не апусціўся ўніз, калі мне патрэбна было ісці ўверх. Так. А што ты, калі я дакрануся да чарвя? Чэрвь. А! Блін! А! Адразу ад'ехаў. Так, добра. Чарвя не кранаем. Як нечакана атрымалася. Не, ну я же чакаў, што мне будзе балюча, а не сразу мне просто уб'е. Заб'е. Так. Придется прорываться, мне подается уже. Без вариантов. Эй, чел. Ну-ка, беги сюда. Ага. Слухайся меня. Трубок гэтак не только бясконца у мяне набралося. Я решил на то, что даволі шмат культыстаў забіў, а трубки набираются довольно повольненько. Напомнились, что монитор. Ну так, я нечто молотка у себя не бачу. Молоток тільки на доту проходить. Так, ось гэта частка. А каб прайсці далей, мне патрэбны... Як ускладняецца задача. Каб прайсці сюды, мне патрэбна здабыць сабе гэты самы доступ. Там па тыпу як невялічкі такая штука на руку. Вось, і дзякуючы ёй можна прайсці, мне патрэбны доступ. Якога колера дзверы яшчэ раз? На які колер мне арыентавацца? Блакітны, по-моему, так? Альбо фіолетовый. Блакітны по краях. Так, я ж не дальтонік, правильно, блакітны. Тільки рвидаку до ті бачить, ну. Можна у рвидака питати, як справа у молотка. Так. Блакітная, так. А гэта ж усе ў гэтую тэрыторыю пайдзе б шукай і знайдзе, дзе канкрэтна знаходзіцца гэты пропуск. А, мне падаецца, я бачу літаральна каля гэтай пропаганды. Бачыце злева? Яно? Так, гэта яно. Это тое, што мне патрэбна. Я магу незаўважніка проста падысці, скрасці? Оп. Нахрен ідзіце? Оп, он мне заўважыў. Так, не заўважыў. Падышла, ўсё нормально, нас не заўважае. Чаму мы забіваем культыстаў? Гэтыя культысты самі нас атакавалі. І мы пролезлі ў адну з схованак фрэмэнаў, а для іх гэта свяшчэнныя месцы, якія яны лічаць, што яны належаць ім. І для нас, для іх мы еретыкі, якіх патрэбна проста забіць. Усё для іх проста. Мая мова польская, нечым падобная да беларускай, але ёсць некаторыя адрозненні. Я таксама чуў на Падляшшы, што беларуская мова гэта дапаможная. Witam
на... Як яно? Халера. Моя польська такая собі. Холера. Ё-моё, это быў якраз таки адзін з забраных. Кот поліглот. Ды як бы зараз нешта вось не ідзе, я зараз спрабую неяк нават сказ на польскай зрабіць, у мяне нешта не атрымліваецца. А мне яшчэ вучыцца і здаваць яе, так што мне прыйдзецца яе вывучыць. Выбар невялікі. Польская крутая. Так. Злева. Ёсць. І тут дзесьці ўнутры ёсць пакой якраз такі гэтай жанчыны прарока. Трэба было героя на польскай набываць. Но я з польскай так глобальна не ўзаемадзейнічаў. Я рэальна пачаў ўзаемадзейнічаць з польскай, хоць як, толькі калі пераехаў у Польшчу. Толькі тады я пачаў ўзаемадзейнічаць. Моя праблема зараз у іншым, я, хату амаль не пакідаю, як мне ўзаемадзейнічаць увогуле з Польшчай. Давно Ведьмара не стримили. Можно до Лепуса істи. Шукайте Ведьмара, Ведьмара есть у Лепуса. Он пройшов його вже, не? Так. Ау. Так, давай. Не. Прийоми свої запускає вона. Дискоридим переговорить на польский. Так это. Еп. О, 8 покой. Мы зараз тут отправимся, только разбираемся тут уже с мясовыми. Нам же ресурсы потребны, мы ж тут не просто так на прогулце. У нас тут не просто шпацер. Вось. А дискоридим на белорусской бы его провести до конца. Там ўсё ж таки вызначылася, што ўсё ж таки нешта не тое з тым дыялогам, з якім я сказаў, што ўсё ў парадку ў дыскайріжам, ўсё ж таки не ў парадку. Яго трэба будзе паглядзець. Дзе там ты? Усё ж таки ён ёсць у гульне, але ён незвычайны. У гульне тэхнічна ёсць заўсёды ў дыскайріжам, заўсёды як бы ёсць кропка ўваходу ў дыялог. Ёсць месца, з якога я магу пачаць, і я пакрыху па дрэву дыялогаў прайдуся. У Disco Elysium ёсць дыялогі, якія не прывязаны ні да чаго увогуле, як апынулася. І вось гэта ўжо праблема. З таго, што яны не прывязаны нікуды, я не ведаю, што мне з імі рабіць. Так, пачакайце-ка, гэта выхад яшчэ далей у руднікі нейкія, так? На поўнач. Куды мы не пойдзем тады? Давайте вось гэтае месца праверым. Так, усё забраў, так? Але ўжо месца не засталося. Ну правильно, у мне, гэта... Няма, карацей, ні халеры. Месца. Алюміній, гэта алюміній. Вось алюміній мне патрэбны таксама. Нешта прыйдзецца выкінуць, мне падаецца. Каніна альбо вось гэтую снайперскую штуку выкіну. Где там? Кинжал гэты. Можно назад покласти. Ну, гульня. Ладно. Не ждаю у контейнер знову складывать. Алюминий. Вось гэтая штука, вось гэтая штука. Мне их шмат патрэбна, их абавязкова забираем. Это все забираем. Гэта веды дадатковыя. О, аптечка. Правильно? Правильно. Ну, скажу шчыра, польскую разумець, як бы чытаць нармальна на польскай мне. Слухаць складаней і залежыць ад таго, якой
мовай, ну, па тыпу, якім вакабулярам карыстаецца чалавек, колькі ў яго запас словаў, калі проста, і як ён прамаўляе словы, можна даволі няблага, ну, комфортна. Вось. То бок, з польскай атрымліваецца такая сітуацыя. Я разумею, а сказаць амаль нічога не магу. Вось такая штука. Як бы разуменне ёсць. І ёсць, канешне, тыя штукі, якія не ведаю, трэба гугліць слова, але як бы ўжо нейкая аснова ёсць адразу, і яна проста ёсць за беларускай, у асноўную з беларускай. А з украінскай прасцей. Ну, так, з украінскай увогуле, па тыпу, я магу спакойна глядзець відэа на украінскай, абсалютна буду адчуваць сябе комфортна. Сказаць што-небудзь на украінскай я, ну, не скажу, я буду казаць як беларус, па тыпу, на украінскай, то бок я буду казаць беларускія словы. Я не буду, мне патрэбна вельмі сканцэнтравацца, мне патрэбна, каб па тыпу прыклад далі, як сказаць гэтае слово можна на украінскай, як яго правільна сказаць на украінскай. А так я буду просто казаць па-беларуску, ось і ўсё. Ну, добра, што гэта і ў адваротны бок працуе, таму можна просто працягваць размаўляць на беларускай, украінец будзе размаўляць на украінскай. І ў прынцыпе нармальна. А мне на слых няблага зразумела, хоць я ніколькі не вывучала. Ну, вось мне польская трохі складаненька ідзе. Ну, як бы, я ўжо адаптаваўся збольшага, да, ну, на слых. Вось, але першы вось удар быў складаненькі, скажем так. Не самае супер складанае, але у той жа момант ты спрабуеш пазнаць знаёмыя табе словы, але ты іх не адразу чуеш. Так, гэта ўнутраныя пакоі. Дзесьці тут павінен быць ужо шчыт яе, які яе абараняе. Вось там справа, можа быць. А, не, вось наперад там 5 бар'ераў. З украінскай складана, яна ў мяне пачынае ублятвацца ў беларускую, пагуляю з украінскай лакалізацыяй, і потым некаторыя словы прывязваюцца. Так, я лёгка разумею. Ну, мозг ён такі. Калі ён бачыць знаёмае, ён спакойна адаптуецца пад гэта. І будзе завісаць на знаёмых ужо словах. Так, вось яны 5 бар'ераў. Адзін мяне проста пропускаюць. Другі мяне пропускае. Трэці пропускае. Чацвёрты мяне таксама прапусціць. А вось на апошні мне прыйдзецца запусціць дисэмблер. Ён не карыстаецца непапулярным, таму што ён доўгі. Яму патрэбна статычная цэль. Ось, ну тут для нас паскорылі гэты момант. Катсцена. Even my loyal lieutenants were unable to keep you at bay. And for what? I did everything that they asked of me. Find the Fremen. There were no Fremen to find. So I did the next best thing. I created new Fremen. Better Fremen. My Masquerade. Still, it is never enough. I'm tired of being afraid. Tired of the voices that they put in my head. Let us end this. One way or another. Яна такая же, як і я. Яна таксама дасла на Бена Гессерит. І яе такі же галоўная мэта яе. Знайсці фрэменаў. Давай, нападай. Ау, ау, ау. Давай. Давай. Я про капусту прочитаў. Я выбачаюся зараз. Ну, на паузу гэтая гульня не ставіцца. Мошка ўсё ж такі. Я спадзяюся... я як бы не паспеў полностью прачытаць паведамленне про капусту. Гучыць круто, я не ведаю. Мне абсалютна прыемна, што Беларусь дзесьці узгадваецца, про беларусаў кажуць. Прыемна. Опа. Я так разумею, яна была прыслана раней. Яна не знайшла фрэменаў, але стварыла свой культ фрэменаў.
need but gather their will. Why do I think of an ambush and poison in my molten cup? Why do I feel my years? Love's arms beckon with their naked delights, and Eden's promises of ecstasies. Why do I remember the scars, dream of old transgressions? And why do I sleep with fears? Ну, я так само символь 5. Это пятерки, а у меня символь 6. Мы шестое поколение таких же. Кого отсылали сюда для того, каб знайсці фрэмінаў. Ну, падаецца. Так, это ж датчики у меня уже не патрэбны. Так, их нема. Падаецца, у гэтых пакоях ні халеры больше няма, акрамя яе. Так. Яна адзіна, што тут ёсць увогуле. Ну, я хотел сказать, ну что, ей в воде пропадать, что ли? Але не. Воды не будет. Казалось, что выше куда идти. Блин, вы все обмерковываете ежу, а мне драньку захотелось. Так. Лара Туек. Давайте-ка, видите, что сбегать отсюда просто нахрен. Одразу. Пофиг на то, что там перестрелка идет. Альбо... Не, давайте в город куда-то пойдем. Я пропоную прорваться праз цэнтральную вуліцу ўвогуле, пастраляць нормально так. І мы, можа быць, пазбіраем яшчэ дадатковых ресурсаў. Вось гэтых рэдкіх ресурсаў, якія тут толькі тут я і сустрэў. Абломкі карбіда, 28 штук у нас ёсць. У нас ёсць... Дзе яно там? Пыл з дыаментаў. Усяго 54 штукі. Алюмінія не той, каб шмат. Алюминий можно не только тут здобывать, так что это не вельмі принципово. Блин, там их довольно шмат. Не, видите, что нахрен их? Пойдем отсюда. О, еще 7, знаешь ли, этих штук. Давай. Так, а тут это неприемно. Мне кажется, не спрацавала отрута, не заразила меня. Что мне по воде? Ну, пайшоў апошні контейнер, уже палова яго засталася. Трымаемся пакуль. Там на ўваходзе хтосьці ёсць. Давайте разберемся. Может, контейнер знайдем. А ось гэта ўжо поўная атрута. Нормально так пашкоджання ўб'е.
На Якудзу Like a Dragon отправляется 9500. Дякую, великий Санов. Валим отсюда. Нахрен нам не потрібно. Наш песчаный банк тут недалеко. У моей краіне у Польші капусту падаюць з сушанымі слівамі або гарохам. Гэта залежыць ад рэгіёну. Ужить няблага. Ужить няблага. Я такого не спрабаваў. Журик так спрабаваў. Што там яшчэ? Шмат чаго спрабаваў. Ось такого не спрабаваў. Так. Давайте валим отсюда. Все, нормально. Мы почистили. На першы час мне гэта хопіць. Няблага было бы завесці сабе базу, вот здесь там высоко на скалах. Але не зараз. Нам далёка даволі ехаць назад. Мы можем рызыкнуць вось так напрамкі праехаць. Мне падаецца, гэта можа быць занадта рызыкоўна. Заедем на вось гэтую базу невялічкую. Аванпост. Зазірнем. Паглядзім, што там прадаецца, хто там ёсць, можа быць там ёсць нейкія настаўнікі, якія могуць нас навучыць чамусьці яшчэ. У мяне там дрэвы талентаў яшчэ нармальная такая колькасць іх не адчынена. Я неяк не займаўся гэтым. Ну давайте можа мотоцикл тут пакінем. Ось так. Я просто заскачу туды наверх. Там падаецца недалёка. Так. Оп. Правильно, гэта ж не ворагі. Так, это ўсё, спакойнае месца. Тут дом нейкі, правильно? Ёсць. Які вы дом? Salutations and greetings to you on this fortuitous meeting, my stranger and friend to be. I have a premonition we shall be good friends. Дом Талигари. Дом поэтов, короче. Так, ну добре. Я тобі не цікаво, я коли мені буде цікаво, я погляджу. Блін, довго. Неблаго, але я зараз за інше прийшов. Що таке? Чому темно все? Гульня? Ну, я там ходжу, на вот. Мне что, гульня затупила. Знайшов нікого, і мені все равно все чорне. Давайте перезапущу, мне что гульня тупанула. Вон, а вот в головное меню пойду, не буду полностью перезагружать. Так, нормально. Все адремонтувалося. Можем на орнітоптері хутенько подорожничать ближей до бази, але там ніяк не доїдемо. Welcome to Crossroads. There ain't no cross or roads, but the name persists. I'm Zoe. Used to be from Caladan. Ну, я сама з Калдана. I'm just another lost soul. У нас же предыстория, что мы с Калданец. Really? Did you also get branded a traitor by the Atreides and forced to hide out in a concrete bunker next to a radiated hellhole? Just wondering. Она такая, что, справді тебе так само здрадником поклеили, Атрейдесы назвали тебя здрадником и примусили тебе ховаться в бункере близко к радиоактивной дюрке. Ну, я просто цікаво, так, это то, что со мной здарилося. Well, at least you made me smile, stranger. I think we'll get along just fine. Now, how can I help you? Добре.
тут можна набыть? Так, для зброї вигляд. У нас гэта уже штуки ёсць. Лячэнні наборы. Трохи воды. А што, у мяне грошай няма? Не, грошай мне дастаткова. А чаму я не могу набываць? Таму што у меня поўны інвентар, зразумеў. Я могу табе прадаць нешта? Бескарыснае для мяне. Это броня, гэта ўсё табе не патрэбна. Гэтага у тебе занадта, у тебе тут перабор. Вельмі... О, вось гэта можна. А, не, я яго лепей перапрацую, дарэчы. Рухавік для багі. Няблага. Можа быць, нават яго пакіну і пабудую проста багі. Так, халера з ім. Паглядзелі. Я не бачу тут ніякіх, я толькі дом бачу, і ўсё. Ніякіх трэнераў я тут... Не, няма. Ёсць кантракты. Можам набрацца кантрактаў. Унікальную зброю ў канцы дадуць. Цікава. Варыянт для малого пісталета. Унікальная броня ў канцы. Унікальная зброя ў канцы. Ну... Можам узяць і потым іх вырашаць, гэтыя квесты. Не, давайте потым. У мяне і так квестаў пакуль хапае мелкіх. Не. Я вельмі пастаянны. Давайте забираем гэтыя квесты ўсе. Якая зброя тут патрэбна? Марк 6. Марк 6, а у мяне зараз разак Марк 3. А ё-моё. Это не хутка мы выканаем той квест. Где там мой байк? Паспрабуем паехаць напрамкі. Але мне падаецца, дрэнная гэта ідэя. Блин, я же шмат зараз с собой везу, правильно? Это вельмі дрэнная ідэя. Не, поедем объезжать поедем. Не будем напрямую ехать. Каля сцены будем ехать. Альбо, там есть плюс-минус короткие перабежки такие. Вось сюды доедем, и вось адсюль доберемся. Як мага менш по тэрыторыі по пяску проезжать. Моя база нават адсюль не... Ну, по типу нават камянёў, якія над маёй базай знаходзяцца, там, высяцца. Іх нават і блізка не бачна адсюль. Вось адсюль і адразу паедзем на камяні. Тут на наше шчасце няма ніякіх пяскоў асабістых. Там просто па прамой чухаем і даедзем. Галоўна не зловіць чарвя. Ну, спакойна даехалі нават і блізка пагрозы ніякай не было. Добра. Можа было бы няблага за алюмініем заехаць зараз, пакуль мы тут паблізу. Алюміній у нас на вось гэтай лакацыі на, ну, зверху. Пум-пум-пум. Ну, каб туды трапіць, яшчэ прыйдзецца падзяўбацца. Базальт. Алюміній ёсць. Тут што-небудзь алюміній увогуле на гэтай тэрыторыі быў хоць раз? Я знаходзіў? Не, я не знаходзіў. Тут базальт толькі быў за ўвесь час. Таго, што я бачыў. Медь. Алюмінія не бачна. Ну ладно. Тады можа на базу поедем.
І потім будемо вирішати, що нам потрібно. Оп, блін, заглядівся там на версію, нечто у їх є. О, у чоловіка баги припарковані. Нормальненько так. Так, їдемо далі. Пройдемо до центральної гэтай території. Там корабель космічний приземлився неудало. Припясочився, я б сказав. Оп. Барабанные пяски, осторожно. Зараз ближайший чоловік сюди буде накіровуватися. На усім ходу. У нього це невелика проблема, але він зараз буде тусити поблизу. А мне потрібно, бачите, ось там удалечені камінь такі здоровенні, як на молоток подобне. Моя база недалеко. Ось чому я думаю її перенести. Яна у добрым месцы, тому що уся мапа по типу плюс-мінус у однольковій дистанції. А ось. Але і добрий орієнтир є завсюди. Але ось не подобається мені, що приходиться ось так далеко їздити, конкретно за алюмінієм, наприклад. Може навіть варто зробити дві бази. Одна основна і друга просто як плацдарм. Якраз таки ось у той частці. Літерально собі просто речі завести там. Воду, опрацовку нейкую. Простенькую максимальную. Наприклад, руду перероблять. Не тільки б шмат електричності використовувати. Саме базові необхідні речі. І потім зробити там пляцовку для такого самого, для орнітоптера і з орнітоптером просто літати туди на базу. Коли потрібно. Коли потрібно буде перевести ресурс або щось таке, нам буде значно простіше. Ось туди нам потрібно, до каменя гэтага. Ну, коли докладно на усю весь гэты остров каменный, нам трохи правей. Уи! Не подається? Ні, подалося. У мене, до речі, один сусід, я нешта, ну, давно не... У мене два сусіда, які альбо бази... Ну, хоча все трохи не гуляють. Ось, перша хваля гульцов вже з'їхала, скажем так, хайп пройшов. На якось за Like a Dragon пройдеться ще 900. Дякую, Сенвел. І по криху бази, які люди не розвивали, яны альбо почали на інших серверах гуляти, такой так само магчыма по типу, ну, мало ли там, з друзьями десь, з сябрами домовилися, яны переїхали. Вось. І... Глядіться. Братей, ось база, яка недобудована з самого моменту, як я, в принципі, доїхав сюди. Ось вона як була, і вона у таким же стані. Другий поверх чел так і не підбудував. І є ще одна така база, яка розвивалася ще певний час, тобто вона ще активненька. Але з її так само не все в порядку. Бачите, дверей нема. І пошкоджені стіни. Гэты самыя навальніцы пясчаныя на по крыху выносяць гэтую базу. Але я ўсё яшчэ не магу знесці гэтую базу, таму што яна, ну, не пад маім кантролем, мне няма доступа. Тут нават байк припаркаваны ёсць. Ось такая штука. На Broken Age отправляется 900, дзякуй вялікі. Ось. Яна ўжо такая пажухлая, пабітая, выбіла дзверы вось гэтыя. Я так разумею, што пройдзе час і выб'е яшчэ і гэтыя сцены. Зараз. Вось, большая частка крытычны стан сценаў. 1/4 толькі засталася, то бок яшчэ некалькі навальніц, яна па крыху раздзёбе ўсё. То бок, як працую? Ваша база, яна, ў прынцыпе, пад поўнай аховай, калі працуюць генератары, яна пад поўнай аховай
гэтага самага шчыта, і за гэтага шчыта нічога не шкодзіцца. База стаіць як стаіць. Напрыклад, вось мае генератары, яны зараджаны на 20 дзён яшчэ. То бок я магу 20 дзён увогуле не хвалявацца, што хоць што-небудзь здарыцца. Вось, у меня такіх генератараў некалькі, усё як бы ў парадку, усё спакойна. Але калі не знікнуць па крыху, прырода пачне займаць сваё месца і разбураць маю базу. Я ўжо пачну губляць трохі рэсурсы. Гэтае месца. Так. Глядзіце, Муаддіб. А не, схусіў няма Муаддіба. О, выпаўз. Глядзіць такі. Бушасты. Добра. Так, конденс касцюм я жадаў бы палепшаны сабе пры магчымасці. Гэта не тут будзе хутчэй за ўсё, гэта будзе вось тут. Электрычнасць тут выключана. Давайте включым часова. Вось яны. Каб асноўную штуку зрабіць, мне патрэбна больш алюмінія. Патрэбна яго апрацаваць. Я з сабой трохі прывёз, яго і апрацуем. Вось ён алюміній. На апрацоўку чакайце, усяго 5 кавалкаў не можа быць. Не, пачакайце, гэта граніт. А ё-моё, алюміній так дрэнна канвертуецца? Літаральна фігня поўная. Ну ладно, давайте тады ўсё гэтае смецце забіраць. Это не патрэбна, это не патрэбна. Пласталь. Не, это не пласталь, гэта пласт камень. Будаўнічы матэрыял прасунуты. Ну, ён мне не вельмі пакуль патрэбны. О, блин, не халеры сабе, ён... каб адзін зрабіць мне 200 базальта патрэбна. Што за жесть? Ясміум нейкія, каб зрабіць сплаў. Ну, мне патрэбна алюміній для майго... гэтага самага... для арнітоптера, наколькі памятаю. Зараз давайте па крыху паглядзім. Чаго не хапае, может быть, зараз яшчэ адзін заезд зробім, толькі ўжо перад гэтым мы ў горад скатаемся. Таму што нам і квест даць, і падатак плаціць. Так, дзе яна там? Вось ты у нас. Штука для будаўніцтва запчастак. Арнітоптер. Для яго патрэбна, для базу, для шасі. Патрэбна алюміній яшчэ. 20 кавалкаў алюмінія. Вось гэтых карбіда у мяне ўжо хапае, і мне падаецца, нават поўнасцю на арнітоптер хопіць. Так, па выглядзе карбіда... гэтага нармальна. Мне чыстага алюмінія не хапае. Індустрыяльныя помпы. Не, пачакайце-ка. Для крылаў арнітоптера мне патрэбны індустрыяльныя помпы. Sentinel City. Дзе гэта ўвогуле? Там можна знайсці гэтыя помпы. Няслушны абменнік. Так, мне не падабаецца. Я нешта прадзяўбаў больш, чым я хацеў. Давайте мы не на арнітоптер тады гэты алюміній пойдзе, а мне на конденс касцюм. Спрасціць мне жыццё. Вось гэты конденс касцюм базавы, мясцовы. Яна павінна даваць больш брані, чым тое, што ў мяне ёсць. 98 браня, а гэта 65. І ад тэмпературы высокай абараняе лепей. Вады збірае столькі ж, колькі і ў мяне бягучы касцюм. Будзем перасоўвацца ў новы касцюмчык мясцовы. Вось бедуінскі такі будзе. Адзіная маска у нас не трапная зусім. Ну нічога, потым заменім. Так. А касцюмчыкі ў мяне не патрэбныя вось сюды, па-мойму, ідуць. Не-не-не. А куды ў мяне? А у меня нават няма месца, куды яго запихнуць, так? Давайте куды-нибудь просто свалку пакуль пакіну. Мне шкада просто пазбаўляцца ад яго, можа быць карысным. Касцюмчык гэта. Ён не той каптанны.
Вось тут упихну. Нейкія дропсы падаюць. Там ёсць розныя упрыгожванні. Яны ў асноўным упрыгожванні. Я зараз нават пакажу, у мяне трошкі з тых жа дропсаў у мяне ёсць нават пабудавана трохі. Гэта твічоўскі знешні выгляд. Так, гэта вывучылі ўсё. Зараз пакажу ўжо. Карацей, моя пляцоўка для арнітоптера, якога ў мяне няма, яна зроблена якраз такі гэтых запчастак. Вось так гэта выглядае. Твічоўскія сцены, я думаю, што гэты івент уже скончыўся, гэта зараз пайшоў новы івент. Не новыя дропсы, але вось такія вось сцены, і плюс яшчэ іх ёсць асаблівасць унізе, яны падсетку даюць знізу. Даволі прыкалдасна, калі вы над зямлёй па такую пляцоўку робіце, яна добра выглядае і плюс святло пад ёй. Стрымеры таксама падаюць, так, літаральна за тое, што я стрымлю, яно як бы сам сабе глядач атрымліваецца. Там у мяне ідзе таксама. Але яны ідуць літаральна тое, што і вам ідзе. То бок нічога такого надзвычайнага я не атрымліваю, я атрымліваю літаральна тое ж самае, што і вы. Ну, няблага, так. Так, самае галоўнае, галаву гэтую замяніць, яна ж кабзда як выглядае. Яна мне ніколі не падабалася, але, ну, ладно. Так, вулкан гэты, яго можна, ў прынцыпе, у перапрацоўку адпраўляць. Рухавік, я думаю, я не буду выкарыстоўваць. Рухавік я пакуль складу. Это месца, падаецца, было. Не тое. Вось тут. А тут і месца няма. Давайте экстрактор гэта забіраем. А дзе ён там? А дзе ты? Вось он. Рухавік багі. Экстрактор гэта можна знішчаць. Што-небудзь яшчэ. Механічныя запчасткі. Гэта ўсё фігня. Что-нибудь яшчэ? Вось гэты кампрэсар. Давайте гэтыя кампрэсары мы піхнем апошні. Ён больш з незвычайнымі матэрыяламі звязаны. І вось гэта таксама незвычайны матэрыял. Нормально. І вось карбіт гэты. Таксама сюды, і вось гэта ты сюды таксама ідзеш. Ну, у прынцыпе, няблага, пазбавіліся. Ад рознай лухты. А чаму мне так шмат, лячылак? Зноў я назбіраўся іх з ніадкуль. Мне нейкі Observer Foundation, а да яго Observer падлога і Observer сцены. Гэта яны ёсць. Observer гэта яно, вось гэтая штука. То бок гэта такія металёвыя сцены, і знізу падлога такая зверху рыфлёная, і знізу святло. Вось. Foundation я не ставіў, я не ведаю. Зараз, можа, пагляджу нават. Так. Чакаць, дзе ён? Структурная, вось оно. Observer Foundation. Такі металёвы таксама. Вельмі. Я як бы так яго. Вось на Ctrl можна вышэй падыму яго. Ну, у прынцыпе, як падлога выглядае больш. Такое вось. Ну, гэта як аснова для базы, вось, напрыклад, вось гэта аснова. Так, што ў нас? Поедем у горад зараз. Да леді гэтай, якая выдала заданне на забойства. Вось да яе поедем. Потым паглядзім, што яна нам дасць. Ну, якія загады яшчэ ў яе будуць, таму што мы зараз працуем на Лорда Фенринга. І, скажем так, ну, не самая лепшая кампанія для нас. Дарты гэта ўжо іх цяжкія, іх даволі шмат. Давайте 1000 гэтую скінем. Таму што мне столькі не патрэбна. Я не карыстаюся імі. У мяне зброі на іх няма нават. Што наконт зброі? Ну, гэтага пісталета яшчэ даволі доўга хопіць, яго палова, больш за палову. Гэты рэвальвер, наш пісталет, на жаль, нельга рамантаваць і рабіць, і ён выключна па квестах, але ён вельмі моцны. Я спадзяюся, што ў мяне будзе замена на яго потым, таму што калі прыйдзецца сваё рабіць, усё, што я магу зрабіць, па-мойму, горш. Па-мойму, горш. Крафт, зброя... лепей паглядзець у гэтым самым. Дзе там крафт, зброя? Ось ты?
І такія вось пісталеты-аўтаматы, яны ўвогуле нават і блізка не знаходзяцца. Па 10 пашкоджанняў, па 15 пашкоджанняў. Ну, такое, карацей. Ёсць вінтоўкі, якія я карыстаў насамрэч. Вось такое. І вось яны плюс-мінус яшчэ ёсць. Вось гэтая крутая ў мяне, The Tapper. Яна можа быць, можа канкурировать яшчэ. Яна столькі ж пашкоджанняў, страляе хутчэй, мае больш запасу ў магазине, ну, то бок, але яна таксама аднаразовая. Вось, дарэчы, можна было бы і зрабіць яе. У мяне ёсць усе рэсурсы. Дарты яна звычайная выкарыстоўвае, яна хэві дарты гэтыя выкарыстоўваць. А давайте на яе перайдзем. Не, блин. Давайте зламаем ужо пісталет гэты і потым зробім сабе вінтоўку. Як быццам крышку неправільна, што частка гульні хаваецца за нейкімі умовамі. То нейкія выданні з дадатковымі контентам, то стрымы. Гэта і добра, і дрэнна, я згодны. Я, скажем так, я супраць, калі яно за пейволом і, ну, нейкім па тыпу увогуле недасяжным нейкім. А стрымы паглядзець, гэта не тое, каб праблемна, гэта можа зрабіць любы. Гэта не патрабуе да вас нейкіх усілий, вы можете ўключыць на фоне і ўсё, і нармальна. То бок, гэта дропсы нейкія ў твічэ, гэта фігня, по-моему. Ну, па тыпу, гэта нармальна. Ну, нічога такога з гэтым дрэннага няма. А вось калі контент канкрэтна нейкія вось важны, напрыклад, для гульні, нейкія штукі для прагрэса знаходзяцца, мне такое не вельмі падабаецца. Вось. Але зноў жа, гэта я не настолькі супраць гэтага, наколькі я супраць рэкламы ў гульнях. Ну, дропсы так, дропсы гэта такое мелкае. Я не вельмі неяк супраць іх. Як бы так, я разумею пазіцыю гульцоў, я як бы сам гулец і разумею, гэта не вельмі прыемна, але я таксама разумею і гэтых самых, і стараннікаў гулен, на жаль, як бы манетызаваць свае праекты таксама патрэбна і зарабляць на гэтым таксама патрэбна. Так. Граніт у мяне застаўся. Чакайце-ка, у мяне там просто займае ячейку бескарысную. Яго выкінем. Мне нічога не засталося ў сэндбанке. Я магу ехаць спакойна. Ну так, і ў прынцыпе... давайте пакуль зноў жа, пакуль не паехалі, хуценька адрамонтую яго. Невялічкі рытуал па рамонту. Ну. Гэта, пачакайце-ка, гэта не ён? Так, гэта не ён. Вось он. Ремонт. Дзе там, блин? Я не ўзяў гэтае. Дрот, якім паяць патрэбна. Ёсць? Ёсць? Яшчэ ёсць? Левое, правое шасі, і потым можна ехаць. Так, пярэдні сканеры, якімі я амаль не карыстаюся, няхай будзе, усё ў парадку, тут ў парадку. Ну, в прынцыпе, колы толькі ў асноўным пашкоджваюцца, як вось я езджу, колы самае асноўнае, што страдае. А калі не паспеў, напрыклад. Я разумею, так, не паспеў, окей. Ну, як бы, вось гэты FOMO, стварэнне яго, гэта не вельмі добра. Ну, па тыпу, тое, што, я прапушчу. Але з іншага боку, гэта адзнака ўзнагароду тым, хто актыўна удзельнічаў у чымсьці. Напрыклад, я зараз прыведу прыклад з Helldivers-аў. Была абарона суперзямлі, такая цэнтральны, як бы, івент, па тыпу, па падзеях якога ўсе падзеі ў гульні маглі пайсці проста не туды. Па тыпу, суперзямлю захапілі, і мы змагаемся ўжо неяк за тое, каб адбіць суперзямлю. Вось, і гэта потым круты івент, крутыя падзеі, і тым, хто ўдзельнічаў у гэтым, яны атрымалі сабе плашчыкі. Дрэнна гэта? Не. Это, ну, ты за ўдзел атрымліваеш. Ты нават мог проста залагініць адзін раз сайсці, калі табе не цікава, калі ты ажыдаеш плашчык. Але гульцы, якія дададуцца пазней у гульню, яны ўжо гэтага плашчыка не пабачаць. Вось такая справа. Так што, ну, як бы дрэнна, ну, не падаецца. Прыемна чуваць, што ў цябе ёсць вось успамін такі на падзею нейкую крутую.
Ось. Якраз таки, ну, я розумію, коротше. Ну, я якби розумію позицію, але в той же самий момент приємно бути тим сусідом, у якого есть. Ну, ведаєш. Тому що ти активно удельничав у чимсь. Так, поедем зараз до леді этой виконувати квест. І заплатимо податок. Я тільки одного не зрозумів, як працюють аукціони в этой гульні. Ось, тому що я на аукціоні у попередній раз набув ресурса базового, а його нічого мені не здалося. Я би зараз думаю, може алюмінія набити просто, ну, просто набити його. Ён, конечно, буде дороговатий, але я лепей набуду його, чим буду носитися на полноч зараз, каб, ну, ганяться за ним. Я зараз занадто далеко від полуночі. Так, сандбайк наш будзе. Вось гэты чел, які прыпаркаваўся дрэнна, у яго увесь яго канструкцыя гэта, яна пакрыху ён разваліваецца, багі. Але халера ж, блин, не разваліваецца ніяк. Ну, не до конца. Колькі у яго яшчэ трываласцю. Я магу паглядзець яго трываласць, не? Колы амаль знішчаны. Угу. Ён як бы разваливаецца, ён нармальна так пашкоджаны. Ну, вось калі глядзець на багі на сэндбанкі, яны як бы нарм усе. Вось у гэтага чэлу задняя частка окей, вось гэта пашкоджана. Ага. Вось у гэтага ўсё чырвоненькае, блин. То бок яго трываласці не засталося амаль ніякой. Я бы хацеў яго выпнуць яшчэ пад пясчаную навальніцу, каб яго ў выніку знішчыла, але, блин, халера не атрымліваецца. Не выпнуць яго так просто туды. Так. Ну, мне нічого больш не патрэбна. Жадаю хутчэй, як мага хутчэй замяніць гэтую галаву. Алюмінія толькі не хапаю. Так, давай-ка, ляцім. Нам трэба ляцець на тэрыторыю Харконінаў. Ой, не тое. Арка Вилледж. Непрыгожыя паламаныя банкі рэлефы выкідаюць пад навальніцу. Так. Ну, мне не падабаецца, як ён там прыпаркаваўся, і яна стаіць ужо тыдзень. Можа, больш ужо. Я бачыў яе, ну, прыкладна тыдзень я бачу яго. Я праязджаю даволі часта тут і, ну, так, плюс-мінус раз паўтары тыдні нават, альбо два яго, ён там стаіць. Я, карацей, праязджаю тут, ну, еду, вось, напрыклад, куды-нибудь на арнітоптере лячу, на заказ, каб мяне адвезлі. Не кожны раз яго халера бачу. Альбо квест здаю. Загад Лансраада адчынены, зроблены. Так, новы загад. На гэтым тыдню вельмі актыўныя Харконіны. І мне падаецца, мы, ну, атрейдысы ў гэтым выпадку будуць трошкі ззаду. Ну, вось. Але я ўсё яшчэ магу атрымліваць штукі за ўзнагароду атрейдысаў, але гэта патрэбна будзе ў Аркін злётаць, я так разумею. Так, по квесту мне налево, але я не пойду по квесту. А, пачакайце, можа гандаль Лансраада ён і зараз мне дазволіць набыць штукі. А не магу зараз зайсці? У сэнсе, там як зачынена, альбо што? Ён па выглядзе там быццам бы зверху дзесьці. А, ну так, быццам бы зверху. Давайте абыдзем. Можно набывать уже, не?
You are not recognized by the Landsred. Come back. А, блін, я по типу. Without a decree of the Landsred favor, you've... Блін, я не розумію. Мені ўсё яшчэ нельга ўзнагародамі Лансрады карыстацца пакуль. Ну ладно. Так, где там імператорскі гэты? Вось, кансулант. Давайте туды. Ось. Імперський леў. На голограммах і на шильдочках. Оплата за фейв. Ось сюди до гэтага чала. Welcome, stranger. What business have you with House Alexan? Не, почекай. I'm На not really the консуларада. person to ask. You need to have signed a contract of allegiance to a major house to even participate, as I understand it. Добра, гэта трошки не тое. You're back. Оплатить мае падаткі. 4000 мы ўсяго павінны, гэта фігня поўная. Ну, не аб чым. Так, ну, мы за цукерки больше дадим. Так, маска вельмі дзіўна выглядае. Я магу яе схаваць часова хаця бы. Customize. Може так? О. А давайте вось. А, можна кастамізаваць. Я ўвесь гэты час мог не ў прыдрукаватай масцы бегаць. Блін. Упс. Няёмка неяк атрымалася. Во, мы зараз больш натыўна выглядаем. Там ёсць яшчэ іншая маска, але ладно ўжо. Так. Ханівар. Это не тое. Вось обмен. То есть тут павінна быць. Welcome. Would you like to deposit or withdraw Solaris? Так, это скласти прадметы. Як? Чекай-ка. Welcome. Would you like to deposit or withdraw? Это не тое. Welcome. Would you? How much Solaris would you like to withdraw? Не, я адмаўляюся, не, дзякую вялікі. Як набываць? То бок мне падаецца, я набыў. Мае заказы, вось гэта, набыта. А, і вось атрымаць. Забіраем гэта. Яго патрэбна было забраць яшчэ ў канцы. Алюміній нам патрэбна. Рэсурсы. Ужо апрацаваныя. Алюмініум. Не, няма. Добра, а проста. Алюміній. 199 за штуку. Як я зразумеў, прыкладна 1000 тады ў мяне за адну будзе ўхадзіць, як я разумею. Калі я правильно ўсё зразумеў. На жаль, не шмат прадаецца, толькі один лот. Давайте паспрабуем узяць. 10 штук 100. Набудзем. Мои заказы, набыта, забрать. Правильно? Ну все. 100 набылі. Большая частка дропсу касметыка, але ўсё адно непрыемна ведаць, што калі ты, напрыклад, купляеш гульню праз некалькі гадоў, бо не меў магчымасці гуляць раней, у цябе фактычна нейкае скарочанае выданне. Я, наадварот, звычайна у гульнях, у якіх табе даюць нейкую штуку, ну, па тыпу дадатковай, нават калі купіў там пашыранае выданне, я, наадварот, іх не карыстаю. Асабіста ў аднакарыстальніцкіх. Просто таму, што яно разбівае мне, ну, па тыпу імерсіўнасці. Яны звычайна занадта крута выглядаюць. Мне падабаецца прагрэс у гульні. Ну, то бок, калі ты з бомжа па краху становішся больш адэкватным і крутым. Так. Пам-пам-пам. Вось оно 100 гэтых. Можа быць, давайте яшчэ. Адзін я не магу забраць з сабой гэта ўсё. У меня абмежаваны інвентар. Добра, ідзем да леді гэтай. Глядзім на квест. Oh, look, the kitten is back. Do it. Oh, very good, kitten. Both of your targets are dead. But I have not received new instructions for you yet. Return later, and I will have more. Добра, гэта былі адзіныя загады, зараз ёй нічога ад нас не патрэбна.
About the dead people? Well, color me fascinated, kitten. Most people want to put that sort of thing behind them. Ти видиш, чому їх спеціально обрали? I don't know, but I can draw some conclusions. A slaver and a cult leader, both causing some instability in one of the regions Fenring oversees. Both had strange proclivities. The names Glutton and Paranoid speak to that. So, kitten, here is my conclusion. Fenring wanted them dead. That's it. У Baldur's Gate просто прихоженький хатній строй, ліча піжамка. Блін, а я не пам'ятаю, у мяне за прадзаказ гэтага самага Baldur's Gate яшчэ на раннім этапе, па-моему, я яго нават толькі ў раннім доступе я яго набыў, як толькі ён з'явіўся ў раннім доступе. Далі набор якраз такі рэчаў з гэтага, з Original Sin 2. То бок плашчык чырвонага караля, вось гэта такое. За перадзаказ там нейкія рэчы з DOS. Так. Ось яны ў мяне. Not even in the slightest. Curiosity doesn't kill, kitten, but Fenring does. Угу. Яна дакладна не ведае, але яна падумала, што яны проста перашкаджаюць Фенрінгу. Яна не ведае, хто гэтыя цэлі былі. Але яны дакладна тое ж самае мэта, што і ў мяне. Загад быў адданы на гэта. Ну, тады, атрымліваецца, нам няма чаго тут рабіць. Я, можа быць, магу паразмаўляць з чэлам, які можа натрэніраваць мяне яшчэ на майстра мяча. А піжама за прагляд стрымаў была. Окей, у меня такой няма. Я тут дзесьці бачыў майстра мяча, і я зараз базава ўмею валодаваць мячом. Мог бы палепшыць гэтыя здольнасці, а ты? We meet again. The rhyme of your stride betrays you. You're in dubious luck, then. I am an adept of the Ginaz school, though I'm but a mangled memory of Sarenvalen. A memory is enough to thrash you. Keep your distance. Then you are more civilized than most of the wretches who scuttle about here. Seems there's an old custom on this cruel planet to cast the blind out among the dunes for burial by way of Wormbelly. Several curs accosted me to uphold that tradition. I scribed regret upon their flesh in so bold a signature as they won't soon forget. On guard. Whether you are worthy or not, my days of training are long gone. Still, there's something you could do for me. Ось зараз він мені когось дасть, каб я, магчыма, ну, потым я ўжо атрымаў ад яго трэніроўку. In a recent scrape, I gave as good as I got. But the knaves made off with the last possession that is important to me. The hilt of my old Ginaz sword. Find out who did this, and I would find myself obliged to you. Добра, наступны ўзровень трэніроўкі. Калі я знайду яго гарду з яго мяча. Ну вось, яно тут па сутнасці вельмі блізка. Ну, раз такая справа, давайте хутенько зробім, раз уж мы пробегаем, правильно? Можа сабе і трэніроўку адчынім. Я не бачу свой меч, ну прыкладна так я і сказаў. Ён шукае, хто па тыпу скраў яго частку яго мяча. Лара Туэк насамрэч у гэтым павінна, магчыма. The kitten is back. Do we have business? Easy, kitten. You ought to buy me a drink before opening with a crazy rant like that. Who did what to whom? Я нашоў кантракт, ён вядзе пра напрамкі да цябе. Яна павінна ў тым, што на гэтага чэла нападалі, а ён і жадаў даведацца, хто гэта зрабіў. What would you like? A pat on the head? I'm a professional intermediary. Even I do not know who hired me to arrange this. Now, you could escalate things, but no one would like the results of that, and you still wouldn't have answers. We could go through all that drama, or I could placate you by telling you exactly where to find the sandflies who did this, and you can wring what satisfaction you can from their necks.
I've marked the location on your sync Мгм. chart. Яна нас накіравала на тых, хто выканалі гэты заказ, Don't і expect a warm welcome. And можа don't быць нам be пашчасціць, too і там late. будзе кавалак гэтага мяча. Перад заказам нейкім бонусам маніпулявання. Так, так. Гэта маніпуляцыя, гэта класічная фома, то бок fear of missing out, то бок тое, што можа знікнуць вось-вось. І гэта даволі непрыемная маніпуляцыя, якая выконваецца зараз вельмі актыўна. Падзякую за давер. Я таксама і вось яна адваротны бок у гэтага. Ну, якраз таки падзяка за давер. То бок, ну, ты давяраеш распрацоўшчыку, ты даеш яму грошы. Or their sympathizers. А, ён нават за мной гандляваць не будзе, таму што я да трейдусаў маю дачыненне зараз. Can I fly you somewhere today? Music to my ear. The basin is a pretty big place. Could you narrow it down a little? I never miss the chance. Бо Baldur's Gate 3 гэта сапраўды проста некалькі пацешных рэчаў, якія не маюць ніякай сілы. Так? Let's move before a storm rolls in. Некаторыя распрацоўшчыкі вельмі па-рознаму, розныя распрацоўшчыкі вельмі па-рознаму да гэтага падыходзяць. Вы як гулец можаце абіраць. Ну, па тыпу, гэта за вамі застаецца. Гэта лічыць падзякай, не падзякай. Гэта дрэнна альбо блага. Агулам я бы не сказаў, што гэта блага. Але і агулам не казаў бы, што гэта добра. То бок я лічу, што калі яно сімвалічнае такое, то прыемна. Калі можа нешта прыгожанькае такое, ну, таму што ў прыгожванні я не лічу вельмі важнай рэччу, і я часта ў прыгожванні нават не апранаю, і я выходжу бокам. Мы вярнуліся назад на тэрыторыю пустыні. У нас загад гэты як бы скончыўся, і у прынцыпе, па ідэі мы па сюжэту як бы чакаем, пакуль з намі звяжуцца. Я так думаю, што намі звяжацца яшчэ персанаж, якога мы сустрэлі раней. Я так разумею, што сюжэтная лінія канкрэтна з гэтай ледзі і Фенрінгам пакуль на паўзе. Так, а пакуль мы тут, альтэрнатывы нашыя. Мы набыліся алюмінія, давайте поедем на базу, апрацуем гэты алюміній. Падатак мы аплацілі. Дрэнна было блага, выбачаюся. Я трохі у мяне сёння блытаюцца словы, я так херню кажу час часу. Не магу правільнае слово падабраць. А ў Hades 2 ж няма за перадзаказ чагосьці, я толькі памацала, не памятаю. Не памятаю. У мяне ёсць Hades 2 і мне падаецца нічога. О, зараз на сувязь нехто вийде якраз. Тільки на базу приїхали. А де трансмісія? О, у нас гэта саме нахлынуло спайсом. Не, Муаддиб. Схапили. This next canto is disturbing. You have my sympathies. Ты кто такие? If your tongue offends, remove it.
now, our next and finest visitors. The sand tiger shark, Cacharius Taurus, native to Old Terra. The sand tiger, displays a curious reproductive strategy. One of intrauterine cannibalism. When the largest embryo shark reaches a certain size threshold, it kills and devours its siblings. In the blackness of the primordial pocket ocean, that is, the sand tiger hunts its fellow embryos, absorbing their nutrients and achieving exponential growth. Что это за подбачение такое отбитое? When the lone sand tiger shark emerges from the womb, it is stronger and better able to deal with predators and And what of you, little Adelphage? Do you grow? Are you enjoying your recent feast? I can show you the way. Follow the guide. Have you seen what you needed to see? Is this the path you desired? Consider the strands that came before. Consider the strands that lie ahead. Consider whom you allowed to become entangled in those strands. Consider the choices. Ні халера не зрозуміло. Мы нешта прадбачылі. Мы нешта побачылі. О, сувязь. An Ixian freighter lost contact with the spaceport at Arakeen on its descent from the Highliner. I don't know what it's carrying, but it's a safe bet that the command deck will carry the Ixian decoder technology we need. The problem is that Ixian tech is rare and valuable, so you'd better get there before the wreck is picked clean by scavengers. You'll know it by its name, the Hephaestus. I guess that makes you Prometheus in this story. Угу. Нам патрэбна на іксіанскі карабель, які ўпаў у пустыні, адправіцца і падабраць з яго неабходны дэкодер. Без яго мы не можам даведацца інфармацыю пра фрэмінаў. Окей. О, блін, гэтая сотня, якую я набыў, я насамрэч ні аб чым. Яна рэальна ні аб чым. Гэта 13 алюмінія. Гэта жарт. Мне алюмінія патрэбна значна больш. Ну, я сабе як мінімум маску зраблю. Мы прадбачылі, што быць маленькай хвастатой мышью небяспечна. Это Муаддиб, і тут можа быць яшчэ чытацца, ну, паралель з... О, блін, мне не хапае яшчэ ресурсаў. Блін, ну давайте, зараз я пабегаю трошкі па наваколлю. Як яны? Адсылка можа быць да як бы арыгінальнай дзюны, таму што Пола Трейдеса пэўны момант пачынаюць клікаць Муаддиб. Якраз такі, як мыш гэтую. І тут можа быць алегорыя на гэтага, ну, на гэтую мыш. Нейкім чынам, таму што Пола Трейдеса тут няма ў гэтых падзеях. Мы па тыпу паралельнай рэальнасці, у якой ён ніколі не нарадзіўся. Так, я зараз шукаю уваход. Мне патрэбна базовага ресурса, якога я вельмі даўно не збіраў, таму што ён не патрэбны, як бы быў. Але ён мне зараз патрэбны для касцюма. Далёка мне там лезці?
У старыя фрэмінскія пячоры трэба залезці. Тут звычайна бандыты розныя водзяцца ў іх. Так, яны яшчэ вышэй? А ё-моё, наколькі вышэй? Што за халера? А, вось яна. Закрытыя. Ну, нешта не настолькі чагосьці. Рэсурсаў не так шмат, як я думаў. Мне прыйдецца яшчэ пару месцаў наведаць. О, блин. Добра, я пад шчытом яшчэ быў. Давай. Тут будзе? Не, тут няма. Эх. А дзе яшчэ можна пабачыць пячоры фрэмэнаў? Блин, даволі не той, каб шмат іх. Железно таксама можа спатрэбіцца. Возьмем з сабою. Я вельмі жадаю хаця бы шалом сабе замяніць па параўнанні з тым, што ў мяне ёсць зараз. Мне выключна для знешняга выгляду патрэбна. Не падабаецца тое, што бачу. Так, а гэтая штука яшчэ далей. А, лепей можна нават з гэтага боку абегчы. Добра. О, чакайце-ка, вось яно. Хутчэй за ўсё яно і прывядзе мне куды патрэбна. А. Гэты старая сабраўся. Так, гэта лагер. Это не тое, што я шукаю. Я шукаю гэтую самую пячору. Фрэмэнаў. Давайте, можа, скарыстаемся гэтым. Не толькі патрэбна, як яна, спайс выкарыстоўваць зараз свае прадбачанні, там звышздольнасці, скажем так. Неабходнасці як бы і няма, але ў той жа момант прыемна, калі ў цябе кулдаўніцца ўсё значна хутчэй. Так, это возьмем с собой. Потребится. Ласка. Рэчы. Мяне цікавяць. Да ё-маё. Мелкая такая херня, по типу як фібра, альбо нешта такое. Вось яна мне патрэбна. Нешта не бачу. Дык гэта, а ёсць яна дзе увогуле? Ну, я забег, тут павінна быць. А, вось кантэйнер нарэшце знайшоў. Блин, зноў жа нейкі жарт увогуле, усяго 8. А мне патрэбна шмат, по-моему, там. Фігня нейкая.
Я просто ніяк не збіраў іх ніколі, ну, наўмысна, я ось. Што сабралося, тое сабралося. Ёсць яшчэ адна схаваная. Ну, давайте бы схаваную гэтую, якую мы не бачылі яшчэ. Сходзім. А дзе гэты гефест, які карабель упаў ксянскі? 100% дзесьці тут, не? А дзе ён? Чакайце, а дзе гефесты гэта? Падарожжа? Дзе там асноўны квест? Яна звязалася з намі. А дзе яго? Я па тыпу яго адсочваю, але не разумею, дзе я магу трапіць на яго ўвогуле. Неяк мне не зразумела, окей. У нас галоўны квест зараз невядома куды нас вядзе. Так, наступная штука гэтая дзесьці там наверсе будзе ўвогуле. Залезем. Мне падаецца, дзеля той же самай мэты лепей ў нейкае іншае месца ісці, а не па гэтых скалах лазаць паўсюды. Бо мне даволі, ну, як бы салідная колькасць там патрэбна была гэтай фібры. Так, почекайте, показываю, что снизу наоборот. Вось тут дзесьці? Яшчэ ніжэй? У сэнсе ніжэй? Я нешта не разумею. О, вось оно, схаванае. Давай. Где ты там? Я чуў тебя. Ты с гранатой бегаешь. А, малайчына. Гранату я пачуў, так. Я ведаю, куды ён падзеўся. Вось, 5 эта штука. Я спадзяюся, мне хопіць зараз. Па ідэі, гэта павінна было быць усё. Ой. Ну, давайте на базу побегну назад. Яким там напрамку. Ось туди. Шит можна вирубати. О, я зараз, до речі, активую зараз прадбачэнне гэтае. Яно, карацей, тут ёсць рэжым асабістае. Калі вы выкарыстоўваеце спайс, які у вас накапіўся, якім у вас ну, вы насыціліся спайсам дастаткова, каб пачаць прадбачыць будучыню, скажем так, і карыстацца гэтым. Гэта дадае цікавыя базавыя такія элементы ў гульне, але яны даступны вам толькі ў гэтым рэжыме. Напрыклад, як палоскі здароўя над ворагамі. Альбо ведаць, які тып ворага перад вамі. Яно пачынае кулдаўніць вашыя здольнасці ў 2 разы, по-мойму, хутчэй. То бок гэта значная буст у бойцы. Ну, вялікая розніца ў параўнанні з тым, калі вы былі бы без такога. Плюс яшчэ ваша трываласць вяртаецца хутчэй і гэтак далей. Але, ну, яно як бы, яно цягнецца даволі доўга. То бок гэта нармальная такая не вельмі кароткі буст, гэта на даволі сур'ёзную такую бойку. Вось, і я так разумею, што калі справа дойдзе да PvP, будзе вельмі важна, вы ў гэтай бойцы пад спайсам альбо без спайса. Ну, вось, вельмі важная розніца будзе. Вось, пакуль я з гэтым не стыкаўся, у мяне PvP адсутнічала, я ні разу не PvP-шаў у гульне. Але неяк так я сабе гэта уяўляю, таму што такія бусты не слабыя. Вось, калі гэтая штука скончыцца, то ў наступны раз вы можете перайсці. Па-першае, у вас будзе па тыпу аслаблены эфект, то бок вы не тое, каб дэбаф атрымаеце, але вы ў гэты рэжым не перайдзеце хутка. У вас будзе кулдаун, пасля гэтага будзе трэба наесці спайсам, зноў ежай са спайсам, каб зноў атрымаць магчымасць гэта запусціць. Так што вось бачыце, там паласава, яна яшчэ нават да паловы не дайшла за ўвесь гэты час. Так што яна такая доўгі эфект. Так.
Я сабе шлем жадаў зрабіць. О, зараз у меня і будзе. Нарэшце. Я спадзяюся. Спадзяюся, мне хопіць. Ёсць. А, мне яго ідэальна і хапіла. Вось роўненька, колькі мне было патрэбна, у мяне столькі было. Алюміній скончыўся, і далей, ну, як бы... Гэта шлем ёсць. Шлем выпраўлена. Я яго не забраў. Дзе ён там? О, нарэшце. Ну, як мясцовы жыхар выглядаю. Ну, адзінае, што зараз пад гэтым самым, пад спецэфектамі. Ну, цудоўненька, мне падабаецца. Вельмі стылёва, вельмі, скажем так, у стыле Дюны. Бедуінская. Бедуінскі такі выгляд. Так, давайте перапрацоўваць тое, што нас насабіралі. Железа, вось гэта ўсё. Отправляем. Сталь перапрацаваць тады таксама мае сэнс, мне падаецца. Давайте. Няхай перапрацуецца. А рэшту я пазапіхваю сюды. Што, сур'ёзна, у мяне больш няма нічога? Да ну ладно. Так, гэта можна запіхнуць вось той кантэйнер, які я спецыяльна завёў. Угу. І алюміній яшчэ трохі засталося. Паліва. Добренько. Мне падаецца і ўсё. Усё астатняе не вельмі прынцыпова. Шчыт мне бы на гэты генератор, карацей, свой зрабіць новы. Таксама было бы неблагам. Але, я думаю, гэта не прынцыпова зараз. Галоўную місію я не магу працягнуць, таму што мне падаецца, гэта будзе хутчэй за ўсё... Не, ну яна павінна быць... Да ну ладно, яна ж павінна быць на тэрыторыі ПВЕшнай, правильно? Не, я не бачу. А дзе я шукаць? Я ж не магу па іншым лакацыям пераключыцца зараз, так? Не, не магу. Цікава. Тады ёсць карабель, невядома дзе. Іксіанскі. А як у глыбокую пустыню тады выбірацца у гэтай гульне? Я так разумею, без арнітоптера... А, можа быць, арнітоптер мне патрэбны на гэтую справу. Ужо, ну, по тыпу, сюжэтна патрэбны. Паглядзім. Вось зараз эфект скончыцца. Спайса. Давай, скончвайся. І у мяне пачала там з'явілася чырвоная палоска, якая пакуль яна не сойдзе, я буду... Мне трудно будзе вельмі складана вярнуць сабе зноў жа гэтую стан, то бок напоўніцца гэтым спайсам. Так. Трэба план. Нам патрэбны план. Калі мы жадаем алюмінія здабыць, можа быць багі пачаць рабіць. Колькі багі каштую. Так. Багі проста я ўжо даволі доўга думаю, што гэта неблагая ідэя. Так. Багі. Шасі багі. МК-4. МК-4 патрабуе алюміній. Я не магу сабе дазволіць багі. Мне он патрэбны для здабычы алюмінія. Не збіраюся з яго рабіць. Стальны багі. Вось, гэта ўжо цікава. Шасі яго. Давайте. Пакуль зробім толькі шасі. Пакуль гатуецца шасі, я пабудую сабе пашырэнне гаражу. Вельмі спрошчанае такое. Чыняйся. Нам патрэбна трохі тэрыторыі. Дзе яно было? Вось ты. Это будзе у нас гараж для багі. Сцены. Звычайная сцена. Плоская.
Пакуль не замарочваемся чымсьці вельмі прыгожым, я просто прыстройку зраблю. Ага, ось так. Гэтую частку мы разнясем. І тут мы дададзім яшчэ шырокія такія дзверы. Вось так. Няблага, няблага. Трэба толькі столь зрабіць сабе, і ўсё будзе цудоўна. Дзе яна была? Давайте нейкую плюс-мінус крутую, што ли, зробім. А, яна такая падымаецца. Блин, тады будзе выглядаць па-дзіўнаму. Давайте плоскую, просто вось падлогу. Вельмі спрошчаная штука будзе. Ёсць. Усё. Гэта у нас будзе месца для багі. Пачынаем будаваць багі. Так. Дзе у нас там інструмент? А, ён у мяне ў мотоцикле застаўся. Так, ён ёсць. І аснова для багі павінна быць у нас ужо гатовая. Аснова шасі для багі гэта літаральна паляцоўка, дзе вы адзначаеце, што я буду будаваць багі. Мне падабаецца, як тут транспарт зроблены. Транспарт працуе, вы збіраеце яго па кавалках. Літаральна з таго, што збярэце. Вы можете замяняць модулі, вы можете здабыць сабе. А, ён па тыпу заблакаваны. Ага, ён вышэй па тыпу павінен быць. Ну, я нават не ведаю, як он мне тады памесціцца. Можа, мне патрэбна двухпавярховік зрабіць для яго спецыяльна. Давайте дах прыбяру, паспрабую зрабіць дах павышэй. Тады, раз такая справа. Тады гэта придется сносить. Ёсць. Потому что инакше перешкаджаю. А там мы пакуль просто сцену поставим. Стены, самая звычайная. Так. Ну, гэтага месца хопіць, я спадзяюся. Угу. Ось так. Ну, в сенсе не подходящая позиция. А, блин, ён такі здаравенны. Блин, мне падаецца, мне прыйдзецца ўсё ж таки тут зносіць усю сцяну. Так, это выносим. И мы зробім... Дзесьці тут была такая хрень. Па-першае, зробім, можа быць, гараж больш. Не, ладно, пакуль не будем. Ёсць у мяне штука спецыяльная. Не ты. А дзе вы былі? Такая хренька. Вось ты, можа быць. Во! Вось такая штука. Яна дазваляе рабіць сцяну. Во, ось такога плану. Мне падалося, альбо зараз электрычнасць прапала? Так, электрычнасць прапала, трэба адключыць што-небудзь. Гэта энергія патрабуе штука. Отключить. Усё яшчэ занадта шмат электрычнасці. Отключить. І электрычна з'явілася. Ось, яно як бы як шчыт працуе. І вы можете як бы спакойна заязджаць, яно нічым не абмежавана, просто вось гэтая тэрыторыя. Я зараз пагляджу, ці нармальна ўвогуле тут улезе. Мне падаецца, ўсё яшчэ гэта недастаткова. Неправільная пазіцыя. Блокавана, неправільная пазіцыя. Вось тут тады дастаткова. Давайте пакуль просто пабудуем, раз такая справа, ну вось як ёсць. І наверх гэтага, калі бы мне былі дэталі, гэта просто на гравітацыйнай падтрымцы шасі. Блин, мне падаецца, ён рэальна у вышыню не ўлазіць, насамрэч. Падаецца, у вышыні праблема. Хутчэй, каб дабудаваць, мне прыйдзецца гараж пашыраць. Я адразу гэта зраблю, каб не дурыць сабе галавы.
Так. Пабудаваць. І мне патрэбна яна насамрэч звычайная. Ну. Вось так. Вось так. Разносім сабе дом. Толькі дзеля таго, каб умясціць сюды гэты самы багі. Гэта ёсць. Ну і дах пакуль нічога такога не будзем рабіць, просто звычайны плоскі дах будзе. Таму што зараз тады, па ідэі, мне павінна хапаць месца на ўсё. Ёсць. Ну. Запчасткі яшчэ. На якія запчасткі нам хапае для багі? Так, на тракі... Мне хутчэй за ўсё іх 4 штукі спатрэбіцца. Я магу 4 штукі і зрабіць. У меня зараз сталі якраз на іх і ёсць. Ось, 4 робіцца, а я пакуль адпраўлю на перапрацоўку, зробім яшчэ астальных блокаў. Толькі я магу такіх зрабіць яшчэ 20. Ну, нормально. Мне можа нават і хопіць на поўны багі. Можа быць. Ну, ты залезеш, не? Ёсць. Так, колы для багі рыхтуюцца. Мне патрэбны рухавік для багі. Ён будзе... А, ён 20 металу у мяне толькі і забярэ. Та-та-та. Мне патрэбна яшчэ больш жалеза. Раз такая справа, спайс поедем. Пакуль ён там усё перапрацоўваецца, пашукаем жалеза яшчэ. У мяне дагэтуль было багата жалеза гэтага навокал базы. На жаль, ужо не актуальна. Наколькі я зразумеў, як працуе даволі цікавая сістэма, гэта кожны дзень у гульне, ну не кожны дзень, кожны тыдзень абнуляецца як бы лакацыю. Яны не поўнасцю абнуляюцца. Глыбокая пустыня поўнасцю, а знешняя пустыня, ну вось, дзе мы зараз па тыпу... Не глыбокая, а просто звычайная па тыпу пустыня. Яна... Что? Кто тут? А ё-моё, вось ты где? Откуда вы вообще паузялись-то? Вось, не вельмі глыбокая пустыня, у якой мы знаходзімся. І у ёй якраз такі ёсць ворагі... Ой, не ворагі. У ёй якраз такі змяняюцца месцы. То бок, калі учора там быў метал, то заўтра можа быць іншы элемент. Ён захоўваецца на працягу тыдня, але захоўваецца, ну, як бы, толькі на тыдзень. Наколькі я зразумеў. Так што няма сэнсу купаваць па тыпу месца пэўнае для пэўнага рэсурса. А потом один раз не пошанцую, баги стане апынецца сніданкам чалавека. Так? Як бы тут на... Як гэта? Ты робіш для сябе штукі, якія ты можаш потым адрамантаваць і вярнуць сабе, адыграць. Адзінае, ну, чарвяк з'ядае нават, ну, вопратку, напрыклад. То бок, усё, што будзе на мне, калі мяне будзе з'ядаць чарвяк, то гэта будзе капзда. Это вельмі дрэнна. Так, паўрампа мне патрэбна, вось такая. Таму што калі вы з'есце мяне, нічога не вернеце. Калі вы прайграеце ў ПВЕ, то бок, ну, гэтым самым проста персонажам, у вас упадзе толькі тое, што у вас у інвентары, і то часткова, па-мойму. Калі вы ў ПВП... І гэта вы можете потым вярнуць. Вы можете прыйсці на кропку і забраць свае рэсурсы назад. Калі вы змагаецеся ў ПВП, адбудзецца тое ж самае, але гэтыя прадметы могуць забраць тыя людзі, ну, іншыя гульцы. Вось, могуць забраць, а могуць не забраць. І чарвяк з'ядае ўсё.
заўсёды. Ён полностью гэта поўны вайп таго, што было ў вас, забудьце. Просто гэтага нічога у вас не было. Так, у мяне ёсць 4 кола. І на рухавік хапае. Роўненька рухавік. А, рухавік, дарэчы, я ж нейкі здабыў, правильно? Давайте, можа, гэты рухавік і скарыстаем. А, я зрабіў яго ўжо. Альбо не зрабіў. Давайте скарыстаем рухавік, які мы знайшлі дзесьці. Вось яго. А, яшчэ ад багі ёсць кола адно, я здабыў яго дзесьці. Гэтыя рэчы ўсё можна і паздабываць, то бок тэарэтычна вы можете сабраць сабе багі выключна з запчастак, якія вы знайшлі ў сусвеце. Так, рухавік пастаў. Раз нога, два нога, 3 нога. 4 нога. Так, аснова багі ёсць. Рухавік у яго ёсць. Што ў яго яшчэ не хапае? Хутчэй за ўсё да халеры чаго не хапае. У яго не хапае корпуса, кабіны корпуса, ну па тыпу кабіны карацей не хапае, і модуля PSU. Я не памятаю, што ён там робіць, па-моему, для контроля электрычнасці ў багі. Што мы можам корпус зрабіць? PSU мы можам зрабіць. Так. А дзе хол? Не, пачакайце-ка. Гэта Марк 3 ўсё. А дзе яго корпус? Багі хол. І ўсё астатняе гэта апцыянальнае ў яго. Цікава. Ну, добра. Нам патрэбна вось гэты юніт PSU. Ён таксама даволі дарагі. Мне б жалеза. Не саму... Літаральна на папярэднім тыдні у мяне каля базы было 3-4 месцы з жалезам, было супер лёгка. Я жалеза нават не збіраў спецыяльна. Ну, у пачатку гэтага тыдня вось оно змянілася, я не ведаю, можа гэта панч быў, можа яно так кожны тыдзень будзе працаваць. Але атрымліваецца так, што зараз ужо здабыць жалеза не так-то проста. Ну, халера ведае, дзе там знаходзіцца. Так, вось он модуль. Это поставим. Ёсць модуль. Ну, а далей у нас жалеза не хапае, каб дабудаваць яшчэ яго. Але збольшага як бы гатова. Багі падсабраны. Мне падаецца, ён вертыкальна не пролезе ўсё роўна. Трэба будзе падвышаць, карацей, паверх. Ну, не паверх, а праезд. Карацей, ён просто не пролезе. Ну да ладно. Пердзім. Як ёсць. Так. Ведаеце што? Галоўнай місіі няма. Арнітоптара я не збяру сёння. Это відавочна. Для арнітоптара, дарэчы, што мне там не хапае. Я ўжо магу пачаць будаваць хай бы часткі яго. Мне, па-моему, я магу аснову арнітоптара пачаць збіраць нават. Не? На шасі? Алюмінія мне патрэбна просто. Узгадаў, чаму я ўсё гэта раблю. Мне патрэбна нейкая просто гіганцкая колькасць алюмінія. То бок для шасі толькі арнітоптара мне патрэбна 45 алюмінія. Гэта ў ідэале, каб мне каля базы гэта было. Каб, можа быць, багі такая спроба хутчэй. Паглядзець, ці калі я пастаўлю на ім яшчэ рэзак, ці змагу я больш дабываць рэсурсаў за адзін заход, каб не бегаць так шмат. Вось, але багі не шмат дзе пройдзе. Дарэчы, можа там у людзей будуюць там наверху, што яны будуць, там зараз пясчаная бура несецца. Вось, можа яны там і будуць базы зверху, каб калі падарожнічаць на багі, яны адразу на багі як бы пабудавалі зверху, а не тое, каб табе патрэбна было ехаць усю гэтую дыстанцыю. Цікава. Ну, адзін спосаб, як я магу даведацца, як гэта працуе, гэта пабудаваць свой багі і паглядзець, што ён сабе уяўляе ўвогуле. Але на гэтым я б, можа быць, ужо скончыў, таму што ўжо даволі позна. Гэта яшчэ адзін дадатковы стрым на 2,5 гадзіны. Вось, я праверыў тэхніку, у выніку у нас палепшылася якасць стрымаў. Я віншую нас. З таго, што я бачу, давайте-ка я зараз пагляджу на як гэта выглядае у хроме. Мне падаецца, падвысілася якасць. Ну, ўжо я зараз статычную гляджу, падаецца статычная хлусіць. Але мне падаецца, падвысілася, так.
Трэба будзе паглядзець яшчэ ну неяк у запісу. Я спадзяюся, не было прасадак нейкіх. Гэта у нас паўтэхнічны яшчэ стрым. Ну так, фреймаў ніякіх згубленых няма. Я спадзяюся, яно нармальна запісана, на Твічы ніякіх праблем тэхнічных няма. Вам я жадаю добрых выходных, я хацеў сказаць, але ж насамрэч у нас заўтра яшчэ пятніца. А пятніца у нас гэта Нір Аўтомата, яна перамагла сёння. Будзем гуляць у Нір Аўтомату. Можа быць, яшчэ запушчу Дзюну, але не, гэта не факт. Так. Але мо яно так і лепей, бо так чарвякі ўспрымаюцца як сапраўдная пагроза, а не з'едзе зноў ад самой базы і ехаць. Калі можаш страціць, больш цаніш. Так, чарвяк з'яўляецца ультыматыўнай рэччу, напрыклад, калатушкі у нас ёсць. Ну, як інструмент, ты можаш прызываць чарвяка, і ў выніку ты можаш, нават калі ты адзін, ты тэарэтычна можаш вельмі апусціць па рэсурсах цэлую гільдыю. Напрыклад, яны там сабе добра ўсё здабываюць спайс, займаюцца сваімі справамі, і тут ты раптоўна такі з ніадкуль амаль з'явіўся з-пад пяска, паставіў ім калатушку, і ў іх у выніку ўсю здабычу нахрен яна пайшла. Вось. І да свідос. І што вы будзеце рабіць? Ось прыкладна такое. Мне падаецца, гэта даволі неблагое, ну, чэрвь балансуе ўсё. Гэта атрымліваецца, ніхто не атрымлівае больш, гэта хтосьці штосьці губляе. Вось, і калі ты не асцярожна, не паважаеш пустыню, то ты тут памрэш. Вось. А я сёння атрымаў сабе новы кондэнс-касцюм, гэта прыемна. Лепей трымацца, ну, лепей будзем трымацца, менш пашкоджанняў, лепей пераносім гарачаню, а я пайду, перадам вас далей. Хто у нас чым займаецца? Лепус у Medieval 2 Total War, Шаграэль у No Man's Sky, Nine Ravens малюе, Міхась Гареза зараз у Ridge Racer Type 4, а і куткі у Zenless Zone Zero. Даволі шмат усіх. Давайте да Nine Ravens, калі мне яшчэ магчымасць будзе Nine Ravens у рэйд кідануць, правильно? Вось, жадаю вам добрага вечара, добра адпачыць. Калі вы працуеце заўтра, мне вас шчыра шкада. Я шчаслівы, што мне не патрэбна. Трымайцеся там, да выходных засталося ўсяго нічога. А зараз з вами будзе Nine Ravens, ён малюе мышы-павукоў, я так разумею, выпуск навін робіць з імі. Да пабачэння.